Добрый дзень усім добрым людзям. Вось гэта замазана на аб'екце розеткі і выключальнікі, якія тут былі раней. Не розеткі, выключальнікі. Усё, што ў нас раней стаялі коробкі, уже было падрыхтавана, схемы працоўныя. Усюды было под выключальнікі. Вось і тут недзе схавалася. Вось. А зараз што? А зараз замест усяго гэтага вот што стаіць. Па ходу рамонта гаспадар вырашыў, што не патрэбны яму звычайныя выключальнікі. Трэба, каб было умная хацінка была. А пад гэта трэба панэлі, а пад іх трэба адмысловыя коробкі ставіць, такія квадратныя, глыбокія, пад акару. Вось зараз тут стаць выключальнікі, якія будуць выключаць тое-сёе. І калі раней там у нас быў выключальнік света на балконе, то зараз ён уже тут. Рабілі штрабол, пракладалі, заводзілі. І так яно будзе працаваць. І гэтая панелька нейкая будзе ўключацца па Wi-Fi праз блокі акара, а на 220 будуць ісці свае каналы, таму што вось выбіла узо. Ну добра. Вось так. Гэта вось у санвузле. Таксама тут у нас былі всякія ўсячыны. А зараз будзе стаяць панелька. Адсюль, дарэчы, будзе кіравацца яшчэ і вентылятары, якія там стаяць. Таксама ў гэтых панелях ёсць каналы, два каналы на кіраванне 220 рэлюхі. Вось там вентылятары хітрыя стаяць і вось там. Ну і святло, зразумела. А гэта трэцяя апошняя панелька, якая вось тут нам ўсё гэта уключае. Таксама яна будзе карыдор запітваць. Тут у нас ёсць вентылятар, будзе канал L1 выкарыстоўвацца. Ну і тут ужо па Wi-Fi праз гэтыя модулі акараўскія, блокі сілкавання будзе ўсё астатняе святло. Вось так па ходу жыцця чалавек мяняе. І тут таксама у нас былі гептуны. Зараз будуць стаяць адмысловыя для акары прывады. Ну і, зразумела, там будзе рэле Т1 стаяць, якое будзе кіраваць, адчыніць, зачыніць. А калі б гэта адразу было прадугледзець, гэта колькі яшчэ было выдаткаў розных, высілкаў, грошай. Уся праца была зроблена па электрыцы, і ўсё гэта прыйшлось прарабіць, перакамутаваць. Ну, дастаткова цяжка. Адзінае, што ўсе правады я пакінуў тут. Калі хто захоча вярнуцца да старой схемы, тут у нас усё ёсць. Вось, а там у версіі будзе хавацца хаб акараўскі і маршрутизатор. Усім всяго найлепшага. Думайце пра праекты, думайце пра будучыню. Пакуль.